Пахавалі пад бел-чырвона-белым сцягам, як сапраўднага героя. Сёння Беларусь развіталася з забітым у няволі Вітальдам Ашуркам. А 18-гадовы Дмітрый Стахоўскі скончыў жыццё самагубствам. Ён быў фігурантам крымінальнай справы за ўдзел у масавых беспарадках. Юнак скінуўся з даху шматпавярховіка, а ў сваёй смерці абвінаваціў следчы камітэт. Аб'яднаныя дэмакратычныя сілы выступілі адным фронтам і абвесцілі пачатак новай актыўнай фазы ціску на рэжым. Гэта жывы эфір, студыі Белсат, я Аліна Коўшык, і мы пачынаем. В опасности не только белорусы, но и граждане других стран. Никто не может чувствовать себя в безопасности, пока мы все не остановим. В результате бездумных действий нелегитимного режима Беларусь превратилась в черное пятно на мировой карте. Мы вышли обратиться к руководству Германии, которое, чтобы услышала и белорусов, и свой народ, и ввела наконец-то настоящие санкции против Лукашенко. Piękna w balnie księżyc świeci człowiekowi. Герой вольнай Беларусі спачыў на могілках у Бярозаўцы пад бел-чырвона-белым сцягам. На развітанне з Вітальдам Ашуркам прыйшлі сотні людзей. Палітвязень памёр у шклоўскай калоніі, яму было 50 гадоў. Прычына смерці не ўстаноўленая, так напісалі ў афіцыйным заключэнні аб смерці. А цела аддалі родным толькі на 5-й дзень. А напярэдадні пад домам Вітольда паўстаў народны мемарыял «Кветкі і знічы», які камунальнікі загадалі прыбраць. Падчас траўрнай працэсіі вуліцы патрулявалі міліцэйскія машыны. Але людзі прыйшлі смуткаваць, а не пратэставаць. Рукі са знакам Вікторыі узнялі беларусы на памяць героя. Пачынаем рыхтавацца да новай актыўнай фазы пратэсту. Супольна заявілі дэмакратычныя сілы Беларусі, якіх прапаганда сістэматычна вінавацяць у раз'яднанасці. Офіс Святланы Ціханаўскай, Каардынацыйная рада, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, штаб Цапкала, Байпол і шэраг іншых ініцыятываў адзінае ў разуменні, што рэжым пераўтварыў Беларусь у чорную пляму на мапе свету.
Мы благодарим мировое сообщество за солидарность и призываем к еще более активным, всеобъемлющим и эффективным действиям. Снизить уровень дипломатического взаимодействия, расширить сферу применения персональных и экономических санкций против пособников режима, в том числе ввести точечные ограничительные меры в отношении всей структуры управления делами и резервного фонда президента. Разорвать все возможные экономические связи с режимом и государственными компаниями до победы демократии в стране. Провести правовую оценку действий режима, которые следует охарактеризовать как акты государственного терроризма. С учетом отказа Лукашенко от диалога с гражданским обществом, созвать международную конференцию высокого уровня для разрешения внутриполитического кризиса в Беларуси. Лукашенко, сам того не понимая, загнал себя в ловушку. И мы, народ Беларуси, не можем упустить этот момент. Сейчас мы едины как никогда. Все демократические силы и гражданские инициативы, диаспора, все белорусы, которые хотят жить в свободной и демократической стране. Мы должны сделать все возможное, чтобы освободить политических заключенных, прекратить насилие и провести честные выборы. Мы должны быть готовы действовать. Окно возможностей открыто. Ждать больше нечего. Террор нужно остановить раз и навсегда. Тэрор трэба спыніць раз і назаўсёды. Што азначаюць гэтыя заявы на практыцы? Абмяркуем з асобай, якая прысутнічала на гэтай экстраннай нарадзе. З намі на сувязі Франак Вечоркам, дарадца Светланы Ціхановскай ў міжнародных справах. Прывітанне, Франак. Добрый вечер. Мы вярнуліся і мы ад нядзелі ў зусім іншую рэальнасць. Як цяпер нам дзейнічаць і жыць, перамагаць, што рабіць далей, каб не дазволіць дыктатару рабіць такія акты міжнароднага тэрору? Перш-наперш трэба называць рэчы сваімі імёнамі. Гэты рэжым тэрарыстычны, гэты рэжым акупацыйны. Ён не мае ні легітымнасці ўнутранай, ён не мае легітымнасці знешняй. З захопам самалёта, захопам рамана ён паказаў, што ён плюе на міжнародныя нормы, стандарты, законы. Ён плюе на Канстытуцыю Беларусі. Рамана Пратасевіча, Соф'ю, усіх іншых палітвязняў трэба разглядаць як закладнікаў, а закладнікаў трэба вызваляць. Таму, пачынаючы ад панядзелка, мы пачалі новую стратэгію, мы пачалі па-новаму працаваць з нашымі партнёрамі. Святлана Ціхановская сазванілася з прадстаўнікамі Макрона, з міністрам замежных справаў, з Жозепам Борэлем, з дарадцам Байдена, і мы ўвесь час абмяркоўваем, як дзейнічаць далей. Гэтым разам Лукашэнку з рук ягонае злачынства не сыдзе. Наша задача цяпер таксама паказаць Еўропе, даць зразумець, што тое, што адбываецца цяпер у Беларусі, эскаляцыя рэпрэсіяў, гэта таксама вынік беспакаранасці і вынік адсутнасці моцных, смелых дзеянняў з боку захаду. Але я думаю, што пасля нядзелі ілюзія ў захада быць больш не павінна. Вось акурат хацела запытаць, ці Еўропа зрабіла нейкія высновы з таго, што здарылася ў нядзелю? Ну, мы бачым ужо па тым, што, в прынцыпе, неба сёння над Беларусю вольнае ад самалётаў. Гэта ўжо як бы першы знак, досыць кантраверсійны, бо па-рознаму да яго можна ставіцца, але гэта першы відавочны знак. Вось які высновы зрабіла Еўропа, тыя партнёры, з якімі вы размаўляеце? Мы не заклікалі да спынення палётаў над Беларусю ці забароны палётаў Белавіі, але мы разумеем, чаму Еўропа гэта зрабіла, таму што закранутыя інтарэсы і бяспека еўрапейскіх грамадзянаў. І Лукашенка ж не папрасіў прабачэння, ён не прыняў ніякіх захадаў. Я ўжо маўчу пра вызваленне палітвязняў. І таму Злучаныя Штаты Амерыкі, Еўразвяз, Канада, Великабрытанія вельмі хутка і жорстка зрэагавалі. Пасля гэтага ніхто з іх не пацісне руку Лукашэнку. Вы ўжо бачылі, што Барэль абвясціў пра пачатак падрыхтоўкі 4-го пакета санкцыяў. У размове з Ціхановскай сказаў, што ў ліпені яны плануюць 5-й пакет санкцыяў, куды павінны ўжо трапіць і пракуроры, і следчыя, якія займаюцца справай Тутбая, і тыя суддзі, якія давалі прысуды учора і пазаўчора Паулу Северынца, іншым актывістам. Еўропа таксама рыхтуе пакет сектаральных эканамічных санкцыяў. Тое, што яна раней ніколі не рабіла ў дачыненні да Беларусі, для чаго трэба згода ўсіх краінаў сяброў Еўразвязу. Упершыню ў гісторыі
Еўропа так жорстка ўспрымае рэжым. Упершыню ў гісторыі яны адкрыта называюць рэжым тэрарыстычным. Я думаю, што гэта мусіла адбыцца раней. Калі б гэта адбылося раней, магчыма, Лукашенко б не датрываў да 2021 года. Сёння агенцыя Bloomberg падала тое, што санкцыі могуць закрануць адно з ключавых прадпрыемстваў, якое фінансуе рэжым Лукашэнкі, гэта Беларускалій. Вось пра сектаральныя санкцыі, якія яшчэ прадпрыемствы, якія сектары яны могуць закрануць. Мы заклікаем да разумных санкцыяў. Наша задача ізаляваць рэжым, а не народ. Наша задача дапамагчы народу. Усё тое, што губляе рэжым, павінна ісці беларускай грамадзянскай супольнасці, грамадзянскім ініцыятывам, актывістам, рэпрэсаваным, журналістам, блогерам, тым, хто мае патрэбу і працягвае сваю працу і сваё змаганне ў Беларусі. Ізалюйце рэжым, пазбаўляйце фінансавання кашалькі Лукашэнкі, пазбаўляйце фінансавання тыя банкі, якія ўтрымліваюць гэтую сістэму на плаву. Але не забудзьцеся пра дапамогу беларусам, якія пакутуюць ад рук гэтага рэжыма. А рэжым, як мафія, як бандыты, раскулачвае беларускі народ штрафамі, паборамі. Яны літаральна выцягваюць па кроках у кожнага. Яны забіраюць грошы ў пенсіянераў, штрафуючы іх там $100, $200 і іншымі штрафамі. Мы будзем рабіць усё магчымае, каб тыя людзі, якія зараз знаходзяцца побач з рэжымам, яны ўзважылі свае далейшыя крокі. Каб кожны сілавік, начальнік аддзела, начальнік звязу ОМОНа перад тым, як выконваць злачынны загад тэрарыстычнага рэжыму, падумаў двойчы. У гэтую пятніцу Святлана Ціхановская накіроўваецца ў Нідерланды, дзе будзе сустракацца з прэм'ерам Нідерляндаў, а таксама, спадзяемся, прадстаўнікамі міжнародных следчых інстытуцыяў. І мы спадзяемся, што міжнароднае расследаванне, якое мусіць прывесці да Гаагскага трыбунала, пачнецца раней, чым праз 10 гадоў. Франк, я все ж таки хотела дапытаць, якія сектаральныя санкцыі прасоўваеце і якія могуць быць найбольш балючыя для рэжыма Лукашэнкі? Еўразвязаўскія спецыялісты вывучаюць, якія санкцыі найбольш удараць па Лукашэнку і па ягоных памагатых. Яны ацэньваюць, ішла размова пра нафтаперапрацоўчы комплекс, пра экспарт нафтапрадуктаў, пра Беларусь-Калій і экспарт калійных угнаенняў. Ішла гаворка пра беларускі металургічны завод. Ішла гаворка пра дзве інстытуцыі, якія павінны быць фінансава адрэзаныя. Гэта рэзервны фонд і гэта ўпраўленне справамі прэзідэнта. У еўрапейскіх санкцыях ужо ёсць ўпраўленне справамі прэзідэнта, але яны нейкім чынам навучыліся гэтыя санкцыі абыходзіць. Таму гэта задача зараз для міжнароднай супольнасці зрабіць так, каб у Лукашэнкі, у алігархаў, у памагатых рэжыму не было шансаў абысці санкцыі. То бок гэта рэальна, гэтыя санкцыі могуць быць сектаральныя ўжо ў 5-м пакеце ў ліпені, так? Яны не будуць прымацца хутчэй за ўсё пакетамі, таму што гэта іншы рэжым санкцыяў. Тыя санкцыі, якія прымаюцца пакетамі цяпер, яны па старым традыцыйным, глябальны рэжым санкцыяў развязу. Гэта доўга тлумачыць. Сектаральныя санкцыі павінны прымацца асобна, для іх павінна быць распрацаваная адмысловая заканадаўчая працэдуральная база, якая дазволіць іх прымяняць. Таму што гаворка ідзе пра забарону гандлю з цэлымі групамі кампаніяў, а не нейкімі асобамі і неасобнымі прадпрыемствамі. Таму, я думаю, бліжэйшы час мы даведаемся, якім чынам гэта будзе працаваць, і мы даведаемся, як далёка еўрапейцы гатовыя пайсці. Але спыніць санкцыі можа, як бы гэта дзіўна не гучала, рэжым, пры ўмове, што яны вызваляюць неадкладна ўсіх палітычных вязняў, рэабілітуюць іх, спыняюць гвалт і пачынаюць дыялог пра новыя выбары. Франак, а ці ёсць нейкая пазітыўная павестка для беларусаў? Ну, скажам, змяншэнне коштаў візаў альбо бескаштоўныя візы ў еўразвяз. Ці ідзе гаворка пра гэта таксама? Зараз паўстала праблема, што калі забаранілі палёты над Беларусю, многія беларусы, якім трэба уцякаць, трэба выбірацца з краіны, яны не могуць гэта зрабіць. Многія беларусы, якія пад пагрозай пераследу, аказаліся адрэзанымі таксама ад іншых дзяржаваў. Таму мы размаўляем пра тое, каб адкрыць гуманітарныя калідоры з Польшчай, Літвой, Латвіяй і з Украінай, каб усе тыя, хто страцілі магчымасць выехаць, маглі гэта зрабіць. Што тычыцца дапамогі больш доўгатэрміновай, ідзе размова пра змяншэнне кошту візаў,
ішла размова пра адмену візаў, але гэта ўсё можа патрываць. Гэта не робіцца за 3-6 месяцаў. І ідзе гаворка пра прыняцце агульнага плану дапамогі Беларусі, макрадапамогі. Гэта тое, што атрымае Беларусь у выпадку сыходу Лукашэнкі і правядзення новых выбараў. Ну мы гэта разумеем, але трэба дажыць да гэтага перыяда, так? Менавіта, трэба дажыць, але трэба паказаць гэтую перспектыву. Таму што людзі хочуць бачыць, за што яны змагаюцца. Людзі хочуць бачыць сэнс рызыкі, якую яны бяруць на сябе, пратэстуючы, выходзячы на вуліцу кожны дзень. Таму Еўропа павінна думаць не толькі пра тое, як тут пакараць Лукашэнку, а павінна думаць, якую пазітыўную павестку яна можа прапанаваць Беларусі. І таму яна павінна працаваць з офісам Ціханаўскай, з дэмакратычнымі сіламі, каб сфармуляваць правільна вось гэтую візію. Франек, пэўны час таму штаб Ціханаўскай досыць шакаваў беларусаў, кажучы пра тое, што вы гатовы сесці за стол перамоваў з Лукашэнкам. Вось пасля таго, што здарылася ў нядзелю, вы ўсцяж хочаце сесці за ім за стол перамоваў? Перш-наперш мы хочам спыніць гвалт, вызваліць палітычных вязняў. Мы хочам пакараць усіх вінаватых за злачынствы супраць беларускага народу. Калі гэта будзе выканана, тады мы будзем гаварыць пра дыялог і вырашэнне крызісу і правядзення новых выбараў. Перамовы могуць быць толькі пра адну тэму. Гэта выхад з крызісу і правядзення новых выбараў. Так ці інакш, цяперашняя вертыкаль, цяперашнія чыноўнікі, і іх там тысячы, іх там десяткі тысячаў. І нам трэба будзе з імі дамаўляцца пра працэдуру правядзення новых выбараў, пра тое, хто будзе кіраваць краінай у транзітны перыяд. Усё роўна трэба будзе размаўляць. Але перад тым, як мы селі за стол перамоваў, усе вінаватыя павінны панесці адказнасць, усе невінаватыя павінны быць вызваленыя з турмаў, а ўсе тыя, хто вымушана не знаходзяцца ў Беларусі, павінны мець магчымасць бяспечна вярнуцца дадому. Ну вось вы запрапанавалі супрацу прадстаўніком улады, у тым ліку паўдзельнічаць у міжнароднай канферэнцыі аб новых выбарах, якая адбудзецца вось літаральна праз некалькі дзён, 1-2 чэрвеня. Ці ўжо адгукнуліся да вас гэтыя прадстаўнікі ўладаў? Ёсць нейкі адказ? Не адгукнуліся. Я не здзіўлюся, калі не адгукнуцца. Яны зараз у такім стане самаабароны, у стане выжывання. Яны сядзяць у бункеры, адстрэльваюцца, узброеныя да зубоў калашнікавымі. Зараз ім, вядома, не да канферэнцыі, не да правядзення новых выбараў. Ім бы дзень прастаяць і ноч прытрымацца. Але мы працягваем руку і кажам, мы гатовыя размаўляць з вамі пра новыя выбары. Гэта адзіны выхад з крызісу. Лукашенко павінен сысці. Людзі павінны мець магчымасць выбраць дэмакратычную ўладу. Эскаляваць гвалт нельга. Закручваць гайкі бясконца немагчыма. Лукашенко сыдзі, Лукашенко правядзі новыя выбары, альбо дай магчымасць правесці гэтыя выбары нам. Франек, 28-га мае адбыцца сустрэча Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. Гэта трэцяя сустрэча ўжо цягам гэтага году. Тым часам мы заўважылі, што напярэдадні гэтай сустрэчы адбыўся такі рэзкі паварот у рыторыцы пра крэмлёўскіх прапагандыстаў. Вось, напрыклад, нават сама Маргарыта Сіманян пачала не надта прыхільна выказвацца пра Александра Лукашэнка, і гэта як бы не адзіны прыклад, які я б хацела зараз показать нашим глядачам, а потом, как мы далее обмерковали. Друзья, использовать чистосердечное признание, полученное в СИЗО в качестве доказательства или аргумента, неприлично. Я не знаю, является ли Сапега редактором канала со сливами данных силовиков. Может и является, может и не является. Пусть доказывают, докажут, пусть наказывают. Но вот эти признательные видео никому не делают чести. Ну, яшчэ некаторыя прапагандысты і не толькі прапагандысты палітыкі, яны перасталі не толькі выказваць падтрымку Лукашэнку, а нават пачалі яго востра крытыкаваць. Гэтак публіцыст і паліттэхнолаг Антон Красоўскі назваў Лукашэнку непрадказуемым чалавекам, ад якога трэба ратаваць жыхароў краіны, а дэпутат Іванов назваў яго нават жывёлай. Товарищи дорогие, но мы понимаем, что нашими же деньгами и нашими же стратегиями мы унижаем и уничтожаем 9 миллионов русских людей, которых буквально отдали этому Лукашенко в батраки. Это наши люди, чтобы там не говорили и не думали «Некста» или «Радио Свобода». Это 6 наших русских губерний в управлении у непредсказуемого, неуправляемого человека. Вам не жалко этих людей? Наших людей. Помните, как пел Борис Борисович? Пора вернуть эту землю себе.
Уверен, большинство людей, родившихся и живущих в современной Белоруссии, встретит это решение с ликованием. Вы знаете, я этого лукашиста вообще не воспринимаю как человека, вот честное слово, потому что он столько раз поворачивался к нам одним местом, когда ему денег не давали, и обзывал там всяко разное, все. Сейчас его поведение, ну это, знаете, ну я говорю, это лукашист в моем понимании. Я не считаю его ни президентом, ни нормальным человеком. То есть человек, который так позорно провел выборы, посадил всех оппонентов, проиграл, как говорят, домохозяйки, и после этого устроил массовый террор, для меня как человек не существует. Это животное, которое загнанное в угол, обзывает всех крысами, а сам выползает из вертолета с автоматом без рожка. Все, кто служил в армии, ржали со смеху. Вояка нашелся хренов, а не воин. Ну, вось такія моцныя словы з боку прарасійскіх прапагандыстаў. Што азначае гэтая змена рыторыкі? Ці гэта азначае, што Крэмль змяняе сваю стратэгію адносна Александра Лукашэнкі? І ён ужо яму не патрэбны. Не памыляемся, это ніякая не змена рыторыкі. Трэба глядзець не па рыторыцы, не па словах, трэба глядзець па дзеяннях. Калі Крэмль сапраўды перастане падтрымліваць Лукашэнку, перастане з ім сустракацца, цалавацца, абдымацца, даваць яму крэдыты, тады мы будзем казаць пра змену рыторыкі. Пакуль што гэта заявы асобных дэпутатаў, адзін з жырноўскага чалавек, другі заўжды робіць заявы імпульсіўныя, непрадказальныя. Гэта не змена рыторыкі, гэта сапраўды спроба згуляць на полі вось такой гарачай дыскусіі вакол сітуацыі з самалётам. Тая ж самая Сіманян, яна яшчэ пару дзён таму назад асуджала Романа Пратасевіча і расказвала пра яго розныя байкі. Тым не менш, Расія з'яўляецца важным гульцом вось у справе Беларусі. Вся гэтая падтрымка Александра Лукашэнкі, калі б не падтрымка Расіі, то, напэўна, яго б ужо не было там, дзе ён ёсць зараз. Ці вашыя кантакты нейкім чынам інтэнсіфікаваліся з Крэмлём? Нашы кантакты замежныя, яны пастаянна на сувязі з расійскімі прадстаўнікамі, але мы непасрэднай сувязі з Масквой, з Крамлём не маем. Мы ведаем, што Байден будзе падымаць тэму Беларусі, будзе ставіць яе досыць жорстка падчас сустрэчы з Пуцінам. Зразумела, што Лукашенко становіцца надта дарагім для Пуціна, надта таксічным для ўсяго свету, і ў інтарэсах, магчыма, таго самага Пуціна Лукашенко памяняць. Іншая праблема, што памяняць на каго, памяняць на што, памяняць якім чынам. Якім коштам? Якім коштам. Гэта вось зараз разварочваюцца вельмі цікавыя падзеі. У бліжэйшыя тыдні могуць адбывацца вельмі істотныя, крытычна важныя для Беларусі рэчы. Нашая з вамі задача ў гэтыя складаныя тыдні адстойваць свой прынцып мірнага супраціву, настойваць на тым, што мы хочам вырашыць крызіс мірна праз выбары, настойваць на тым, што незалежнасць для нас абсалютная каштоўнасць, ніякай разменнай манетай мы не будзем, не хочам быць і ніколі не станем. І калі зойдзе пытанне пра незалежнасць, мы будзем за яе змагацца усімі спосабамі. Вельмі важна, каб не толькі амерыканцы ставілі пытанне Беларусі на парадку дня, але ставілі ўсе краіны. Мы будзем гаварыць з краінамі Вялікай Сямёркі, куды ўваходзіць таксама і Канада, і Японія. Будзем гаварыць таксама з АБСЕ. Мы будзем падымаць пытанне ў Радзе бяспекі ААН, каб Беларусь і Беларусях пагроза сусветнай бяспецы. Вельмі важна цяпер пытанне тэрарыстычнага рэжыму ў Беларусі вырашаць на глобальным узроўні. Гэта той момант, калі далей працягвацца не можа. І Расія павінна зразумець, яна з цывілізаваным светам ці яна з Лукашэнкам, які страціў розум і сувязь з рэальнасцю. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй. Гэта быў Франак Вечорка, дарадца Святланы Ціхановскай у міжнародных справах, а мы змяняем тэму. Вось і налеталіся. Польшча забараніла ўваход у сваю паветраную прастору для самалёту нацыянальнай авіякампаніі «Белавія» рэйс Менск-Барселона. Пасажыры, якія ўсё ж спадзяваліся праляцець, вярнуліся ў Менск. Безумоўна, гэта наступствы нядзельнага захопу ў Беларусі самалёты лоўкостера «Ryanair», за якім паследавала затрыманне апанента Лукашэнкі, журналіста Романа Пратасевіча. Больш пра самалёты, якія не ўздымуцца ў неба. Юлія Цельпук. Каталонія, сонечная Барселона. Сёння не дачакалася пасажыраў з Беларусі. Францыя, над блокамі якой пралятае маршрут з Менску, адмовілася прапускаць самалёт «Белавія». Таму яшчэ на мяжы з Еўрасаюзам. Адмова прыйшла ад Польшчы. 2 часа мы провели над Беларусью. И
что сейчас мы возвращаемся в аэропорт Минска, и что по прибытию нам скажут, либо согласуют новый маршрут, будет эта заправка, либо рейс отменят. Сначала вы сказали, что придумали маршрут, но потом, к сожалению, сказали, что не получится. Масава здаваць квіткі на шэраг рэйсаў у заходнім напрамку беларусы пайшлі учора. Але межы беларускае неба займела ўжо праз 2 дні пасля экстраннай пасадкі ў Менску лайнера РНР з экс-рэдактарам прызнанага экстрэмісцкім тэлеграм-каналу «Нехта». Менавіта яго замест міны на борце абясшкодзілі беларускія спецслужбы. Сейчас я нахожусь в СИЗО номер 1 города Минска. Францыя заявіла, што дзеля бяспекі пасажыраў авіякампаніі павінныя спыніць палёты ў беларускай паветранай прасторы. Недапушчальна ў дадзеным выпадку тое, што мэтаю з'яўляецца еўразвяз, паколькі Роман Пратасевіч і ягоная сяброўка Сафія ляцелі ў еўразвяз. Авіякампанія была еўрапейскаю і пасажыры былі еўрапейцамі. Гэта вельмі сур'ёзная сітуацыя. Гэткія і наступствы. Сёння Чэхія закрыла сваю паветраную прастору для самалётаў з Беларусі. У першым шэрагу забаранілі лётаць над Беларусю Літва, Швецыя, Нідерланды. Аблятаць Беларусь, не чакаючы на загад ураду, пачалі самалёты Austrian Airlines, Finnair, Singapore Airlines, LOT, Lufthansa, Wizz Air, Air Baltic, Avia Solutions, All Nippon Airways, Iberia. Пасля апублікавання стенаграмы размова ў беларускага дыспетчара з пілотам нібыта замінаванага самалёту зрабілася зразумела, чаму той абраў для пасадкі Менскі аэрапорт. Доводим до вашего ведома, что у нас есть информация от спецслужбаў, что на вашем борте есть бомба, и она может быть активованная над Вильней. Кіраўнік Беларусі ж дагэтуль настойвае, што выбор быў. Хамас, не Хамас, это сегодня не имеет значения. У экипажа было время, чтобы принять решение. У нас в воздухе под угрозой находилось 123 пассажира из разных стран и 6 членов экипажа. Да скандалу Менскі цэнтр кіравання паветраным рухам абслугоўваў 980 кампаніяў са 100 краінаў свету. 83% транзітная плынь, яшчэ 17% рэйсы з пасадкай у Беларусі. З агульнага аб'ёму кампаніяў расійскіх было 30%. Але калі палічыць колькасць рэйсаў, то абслугоўвалі яны і будуць абслугоўваць надалей большую частку спалучэнняў. Юлія Цяльпук, Белсат. 15 затрыманых па справе Тутбай прызнаны палітзняволенымі. Ад 18 траўня партал заблакаваны. Тым часам улады рыхтуюць замену блізнеца Тутбай і хіба спадзяюцца, што беларусы гэта праглынуць. Тэза пра рэйдарскі захоп аднаго з буйнейшых СМІ Беларусі пацвярджаецца словамі Ліда Братвора, якому нават прапанавалі там папрацаваць. Журналіст і палітычны актывіст пакінуў Беларусь некалькі дзён таму, і цяпер ён са мною ў студыі. Вітаю, Ілля. Вітаю. Ілля, як вось вы сябе тут у Польшчы адчуваеце? Ці спало вось гэтае напружанне, якое вы адчувалі на радзіме? Ёсць адчуванне бяспекі? Ну, безумоўна. Зараз, апошні там больш за паўгады, а можа быць некалькі ўжо гадоў, ты ходзіш і весь час аглядаешься. Ты вяртаешься да хаты і не ведаеш, ці затрымаюць цябе, ці не. Зараз, безумоўна, тут такога няма, і тут вольна краіна, і, безумоўна, вот эта вот воля, яна адчуваецца. То есть, крыху прасцей. Тоже новое месца, і трэба, я з'ехаў з дзецьмі, з сям'ёю, і трэба неяк вось... У вас 5 дзяцей, сям'я вялікая, таму, напэўна, праблемаў таксама хапае, але добра, што ёсць хаця бы гэтае пачуццё бяспекі. Што для вас стала гэтай апошняй кропляй, калі вы прынялі рашэнне, што хочаце з'ехаць з Беларусі? Безумоўна, разгром Тутбая, то бок арэшты, і в тым ліку разгром Белсату. Калі пачалі прыследы в тым ліку і белсатаўцаў, і журналістаў, якія працавалі на вуліцы, як я, і зразумела, што не было чаго рабіць краіне. І у меня был допыт літаральна за 3 дні в следчым камітэце, якой мне вельмі... Большая частка яны пыталіся пра мой удзел, што я рабіў падчас гэтых падзей, пачиная з августа, пра маё стаўленне чамусьці да беларускай улады, А пра штаб Цепкала? Не, на той момент не задавалі такія пытанні. Ім цікава было все, што было пасля дня выбараў ужо. Я не працаваў в 3 штабах, магчыма, таму да мяне было менш пытанняў.
Тым не менш, вось сёння з'явілася віна пра тое, вы далі інтэрв'ю нашым калегам з нашай нівы пра тое, што да вас звярнуліся з прапановай, ад якой цяжка адмовіцца, але ўсё ж такі вы адмовіліся. Так. Раскажыце падрабязней, што гэта была за прапанова? Ну, улада рыхтавала разгром Тутбая месяца 2-3 таму. Пры гэтым этот разгром ідзе, трэба разумець, што яны ўжо рыхтуюць пляцоўку, якая заменіць этот партал, дзе мне працаваць прапанавалі рэдактарам, каб зрабіць такой малюнак, што быццам бы ўсё вольна, дэмакратычнае, сапраўдныя СМІ з'явілася вось. Як гэты партал меў называцца, ведаеце? Не, пакуль мне проста прапанавалі працу без назваў. А хто вам прапанаваў гэта? Ну, праўладны эксперт, адзін з праўладных экспертаў, я не буду называць уже. Але давайте назовем. Ну чаму вы ўжо зараз знаходзіцеся ў вольнай краіне, давайте назовем рэчы сваімі імёнамі, няхай Беларусь ведае сваіх герояў. Не, я не буду пакуль, таму што я лічу, што все-таки не час яшчэ. Ну, а калі гэта будзе час, калі не цяпер? Калі уйдзе Лукашенко, тады мы будзем размаўляць пра гэты рэчы і... А потым уже не трэба пра гэта размаўляць, бо потым трэба будзе займацца сапраўды будаваннем нармальнай Беларусі, а не ўзгадваць, што было пры Лукашэнку. Ну, в тым ліку згадваць то, што было пры Лукашэнкі, каб у нас гэта не паўтарылася. Каб не прыйшоў іншы Лукашенко. І як кажуць ты жа праўладныя эксперты, якія збіраюцца і кажуць пра калектыўнага Лукашенка, якія они быццам бы заменіць, калі уйдзе гэтат. То бок ёсць уже такая размова, што сам Александр сыдзе, а застанецца нешта такое. Гэта Рада бяспекі, пра якую Александр Лукашенко? Я мяркую, што гэта менавіта і в тым ліку Рада бяспекі, но Беларусь зараз ідзе, і Александр Лукашенко з этими реформамі, яны ідуць па шляху Севернай Кореі, там ці Китая, где ёсць нема прэзідэнту, ёсць председатель вот гэтага схода, да, беларускага сходу. І менавіта мне падаецца, што адзін з сцэнарыяў, які зараз разглядае ўлада, гэта такі. То есть вы не хацелі прэзідэнта Лукашенко, окей, яго няма, але вось ёсць цалкам падкантрольная сход незразумелы, да, які выбірае сябе вождя, і ён таксама застаецца все равно пры ўладзе. Давайте вернемся да гэтай блізняка Тутбая, які зараз спрабуюць стварыць улады. Як даўно да вас вярнуліся з гэтай прапановы? Гэта ўжо было пасля таго, як разграмілі Тутбай? Ці яшчэ да таго? Яшчэ до. То есть прыкладна месяц таму, вось неяк так. То бок гэта пацвярджае толькі тое, што разгром Тутбая рыхтаваўся загадзя. Запланавана. То есть гэта было, вот все лічылі, ну, я да прыкладу лічыў, калі гэта просто здарыцца. Бо першы крок быў юрыдычна лішыць статусу СМІ, і тады быццам бы яны ўжо знішаюць не журналістаў, да, не СМІ. Вось. Як і нас всіх, я маю больш, напэўна, 4 ці 5 пратаколаў за гэты час, як удзельнік. Хаця я працаваў на вуліцах як журналіст, я здымаў. Ну вот акурат зараз у гэты час у турме знаходзіцца наш калега Алесь Сіліч, якога таксама ён працаваў у полі так званым, а яго забралі за адзіночны пікет. Так, гэта я удзельнічаў в адным з круглых сталоў, дзе адні праўладныя журналісты абмяркоўвалі і мне пыталіся даказаць, што калі я прыхожу, здымаю і несанкцыянаванае мерапрыемства, то я удзельнік яго. Ну, гэта глупства, як бы, ну, гэта юрыдычны нонсенс. Што вам яшчэ вядома пра гэты новы партал? Ці вядома яшчэ нейкія людзі, якія там вакол яго гуртуюцца? Ну, пакуль не. Ці канцэпцыя, штосьці больш? Канцэпцыя гэта будзе дубляваць Ён будзе называцца Тутбай? Не, будзе, я мяркую, што назву яны все-таки іншую паставяць, але там будзе камерцыйная пляцоўка і, наколькі я разумею, улада будзе, як яна зараз робіць, прымушаць частку прадпрымальнікаў, крупных бізнесоўцаў фінансаваць гэты проект на першым этапе. Тое же самае, што праисходзіць з так званым КСДС, якого таксама, наколькі мне вядома, прымусілі фінансаваць прадпрымальніка. А ці вы ведаеце, каму яшчэ прапанавалі працу на новым Тутбаі? Не, на жаль, не. Ну, я дастаткова як бы ведаю краіну, в якой я нарадзіўся і жыў.
І я ні з ким не вел ніякі розмови з колегами, бо ти, працує в Білорусі, ти не розумієш, хто є хто, і лепей лічити всіх супрацовників КДБ і ні з ким не розмовляти. Ну, а як ви думаєте, ось гэта пляцоўка калі мае стартануць? Ці штосьці вам казалі пра нейкі? Я мяркую, што в найбліжэйшым часам яна стартане, можа быць, на працяг месяца, 2. Вось, а ці беларусы павераць у тое, што гэта нармальная падмена тут бае, ці не? Ці беларусы ўжо дастаткова добра зразумелі ўсе гэтыя гульні рэжыму? Я мяркую, што калі мы зараз гэта агучваем, то, безумоўна, беларусы не паверяць, і этот праект, тое, што мы можам зрабіць зараз, то паставіць крыш на гэтым праекце. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Са мной быў у студыі журналіст Ілля Дабратвор. А мы змяняем тэму. Бестэрміновая галадоўка ля офісу Еўракамісіі ў Варшаве. Патрабаванне прызнаць рэжым Лукашэнкі тэрарыстычным ды неадкладна ўвесці эканамічныя санкцыі для выратавання жыццёў палітвязняў. 2 беларускі звяртаюцца да Еўропы і просяць дапамогі. Удзельніцы акцыі разбілі намёт і не збіраюцца сыходзіць, пакуль не дамогуцца свайго. Сегодня объявили голодовку. Это одна из самых ярких форм протеста, привлекающая очень много внимания. Мы требуем от Европы введения экономических санкций и признания режима Лукашенко террористическим. Мне пришлось уехать из Беларуси, я не хотела уезжать, не была к этому готова, но тем не менее все это время, пока я здесь нахожусь, я занимаюсь определенными проектами. Jestem z wami od 9 sierpnia. Я з вами з 9 жніўня 2020 года. Вы трываеце цягам 26 гадоў. Гэта цяжка сабе ўявіць. Чалавек мог бы спакойна аддаць уладу. Ён жа багаты, пра што мы даведаліся ад рамана. 18 палацаў, велізарнае багацце і мог бы спакойна жыць недзе ў іншым месцы. Але ён не хоча аддаваць улады. Сёння ўначы скончыў жыццё самагубствам 18-гадовы Дмітрый Стахоўскі. Падлетак быў фігурантам крымінальнай справы за ўдзел у пратэстах 9-11 жніўня. Ён нібыта меўся будаваць барыкады каля гандлёвага цэнтру Рыга. Дмітрый быў сіратой і жыў у інтэрнаце. І, уласна, менавіта супрацоўнікі ўстановы ўказалі на яго міліцыі, як на ўдзельніка акцыяў пратэсту. Перад сваім учынкам роспачы маладзён пакінуў допіс у сацыяльнай сетцы ВКонтакте. Виной тому стал Следственный комитет. Уже не секрет, что у меня была уголовная статья 293, часть 2. Вкратце за митинги. Если бы на меня не продолжали морально давить, думаю, я бы не решился на такой ужасный поступок, как суицид. Но мои силы были на исходе, и, как вы можете видеть, я не справился. Да, мне много кто говорил, не переживай, все будет хорошо. Не думай о плохом, плохие мысли прочь. Однако легко говорить, пока сам не окажешься в таком положении. Очень сильно жалею о том, что прожил так мало. А ведь еще пару лет назад строил планы на будущее, что поеду снова за границу, буду там жить и работать. Но жизнь, она ведь не такая предсказуемая. Или думаете, я когда-нибудь мог бы подумать, что буду стоять перед таким выбором, тяжелым выбором? Поэтому сказать, что суицид — это решение всех твоих проблем, не могу. Нет, друзья, это неправильный выбор. Это самый что ни на есть ужасный выбор. Живите, жизнь надо ценить. Она у вас одна, и другой у вас уже точно не будет. Шановне господарство, а з нами на сувязі Наталія Шановне господарство, а з нами на сувязі Наталія Скіпская, псіхатэрапеўтка, з якой мы паразмаўляем пра псіхалагічныя, псіхічныя праблемы і складанасці, з якімі зараз змагаюцца беларусы і якія вось часам даводзяць да такіх скрайных выпадкаў, такіх скрайных падзеяў. Добрый вечар, спадарня Наталья. Добрый вечар. Сёння мы былі ўсе шакаваныя гэтай навіной, канешне, і вось гэты ліст, гэты допіс, апошнюю сваю запіску пасмяротную, які Дмітрый пакінуў ВКонтакте, без слёз проста немагчыма чытаць. Вось што вы, як псіхатэрапеўт, бачыце ў гэтых словах?
Можно я буду отказывать по-российски? Конечно, як вам зручней. Ну, во-первых, я хотела бы выразить слова соболезнования всей нашей нации, потому что я считаю, что это наша национальная трагедия. И, наверное, важно сейчас не отвергать вот эти свои эмоции, горевать. И, конечно, это очень страшное событие. И в словах, которые он написал, он, в общем-то, прекрасно описал все, что с ним происходило, и, в общем-то, написал еще то, что делали окружающие, как они его не смогли поддержать, потому что вот эти вот слова, которые выброси плохие мысли из головы, это очень вредные слова, которые может слышать человек, который находится в отчаянии, в ситуации безвыходности. И, конечно, сегодня день траура, день скорби, и я нам всем соболезную. И я тоже сегодня горюю. Так не должно быть. Сапраўды так, моладзь і все беларусы павінны жыць. Сёння у нас як бы падвойная трагедыя, бо сёння мы пахавалі Вітальда Ашурка і сёння даведаліся пра тое, што скінуўся з даху зміцер. Я хочу зачытаць тое, што расказалі ягоныя сябры, што Дзінма быў пад падпіскай аб невыездзе, часам яго выклікалі на допыты, і ён казаў сваім сябрам пра суіцыд, што гэта выхад ад праблемаў. А вось сябры кажуць пра тое, што мы ставіліся да гэтага з усмешкам і як бы не верылі, што такое можа здарыцца. Вось як нам, людзям, побач заўважыць, калі вось з чалавекам пачынае адбывацца штосьці непапраўна кепскае, на што трэба звяртаць увагу? На самом деле нужно обращать внимание на те слова, которые нам говорят эти люди, и не относиться легко, с каким-то юмором, потому что, конечно, когда мы слышим такие слова, что суицид — это выход, или как же это все закончить по-другому, мы сами пугаемся. В этом месте хорошо бы оставаться все-таки не циничным и не отвергать свои эмоции, а все-таки оставаться в контакте с человеком и разделять его чувства. Потому что получается, что он был не только в этом ощущении безвыходности, но его и окружающие не поддержали, у него не было ресурсов, не было куда обратиться. Ведь он же по факту говорил окружающим, как ему плохо, и то, что он находится в безвыходной ситуации. Насамрэч адбыўся і такі страшны дыялог ужо, калі сам Дзіма быў на даху, ён скідываў здымкі сваім сябрам, пісаў ім, яны яму вось адгаворвалі. Адзін з сяброў прасіў яго: не рабі гэтага дзеля мяне, Дзіма адказваў, што не зробіць, а пасля ўжо быў выключаны тэлефон, і мы даведаліся. Вось я думаю, што зараз вся наша нацыя, яна перажывае посттравматычны сіндром, звязаны з тым, в якім тэроры зараз жывуць беларусы. Што нам можа дапамагчы перажываць вось гэтыя гора, страты, плюс і таксама небяспеку за сваё ўласнае жыццё і жыццё сваіх блізкіх? Нужно искать немножко жизни в этом страшном времени. Как можно больше. Нужно стараться себя беречь. И есть такой момент, что когда мы постоянно стимулируемся какими-то новостями, у нас снижается восприимчивость, и нам нужны все более сильные стимулы для того, чтобы почувствовать что-то. И многие постоянно отслеживают новости, подпитывая себя негативом. Нужно устраивать себе перерывы, нужно обязательно отдыхать, нужно фильтровать вообще ту информацию, которую ты читаешь, и хотя бы ограничивать время, которое ты посвящаешь. Потому что сейчас ведется информационная война, и она как раз-таки ведется на истощение, в общем-то, и нашей нации. Да? То есть когда все время выбрасываются какие-то ужасные события для того, чтобы мы постоянно фрустрировались и ощущали свою безнадежность, какую-то безвыходность. Это то, чего добивается режим. И это то, что является их оружием. Поэтому нам нужно всем себя сейчас очень сильно беречь. И еще один важный момент. Нужно обязательно общаться, обязательно искать свою группу, обязательно понимать, кто есть свой человек, обязательно определиться в том, какую идею я поддерживаю. И общаться с этими людьми и, конечно же, стараться избегать
токсичного общения, когда люди стравливают на нас негатив или там общаться с теми же ботами, например, писать им гневные сообщения и так далее. Нужно себя беречь, нужно понимать, что это идеологическая информационная борьба. И она именно на это нацелена, на то, чтобы в нас большее чувство бессилия и безнадежности вызывать. Наталья, я таксама ведаю пра тое, што беларусы не вельмі любяць. У нас няма такой традыцыі культуры звяртацца па дапамогу да псіхолага, да псіхатэрапеўтаў. Гэта такое табу ў нашым грамадстве. І вось акурат зараз, шаноўнае спадарства, на сваіх тэлеэкранах унізе вы бачыце нумары экстраннай псіхалагічнай дапамогі для дзяцей, а таксама для дарослых. Запішыце гэтыя тэлефоны, карыстайцеся. І вось хачу вас запытаць, чаму ўсё ж таки важна тым людзям, якія маюць доступ, бо зразумела, што не ўсе маюць, але калі вось вам цяжка, чаму варта хаця бы пазваніць на вось гэтую гарачую лінію? Потому что это помогает, потому что это работает. И часто человек ощущает безвыходность просто потому, что он заблокирован на своих эмоциях, ему нужен другой человек, который ему подаст руку и поможет вынырнуть из ситуации или хотя бы укажет на выход, где он есть, и то, что он в принципе есть. И очень жаль, что у нас пока еще есть такая паранойя и запрет такой культуральный не говорить о своих бедах и о своих переживаниях. Но это очень важно. Говорить нужно. Говорить, говорите, говорите. Ищите, куда об этом говорить, ищите, кому говорить. И если вы не видите среди ваших окружающих тех людей, которые могут вас поддержать, ищите помощь психолога. Можно обращаться на всякие службы экстренной психологической помощи, можно обращаться к психологам, которые вам там нравятся, вы их смотрите или слушаете, или читаете. Обязательно ищите и найдете. Можно, если у вас даже нет денег для того, чтобы заплатить, можно пойти в поликлинику. В поликлиниках тоже у нас сейчас есть психологи. Можно обращаться к психологам, которые работают платно, но просить именно бесплатной помощи. Сейчас очень щедро люди помогают. Нужно искать помощь, потому что суицид – это не выход. Это всего лишь просто избегание решений проблем. Выход – это жизнь. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Псіхатэрапеўт Наталья Скіпская была з намі на сувязі. Шаноўнае спадарства. Вельмі сумнымі навінамі мы скончваем сённяшняе выданне. Тым больш мы маем для вас пасыл памятаць пра другіх, працягваць руку і памятаць, што выхад заўсёды ёсць. А сёння герой новага выдання праекту «Беларус беларусу» таксовец Алексей Спінску, які ў час, калі сілавікі зладзілі сапраўдныя сафары на пратэстоўцаў у Курапатах, вывез адтуль больш за 20 чалавек. А пасля трапіў на 35 судняў у турму, дзе яго катавалі. А рамесніца Алена атрымала 2 гады хатняй хіміі за абразу амапаўца нібыта. Але неабыякавыя беларусы не пакінулі іх сам-насам з бядой. Салідарнасць – гэта наша зброя. Да сустрэчы ў наступных эфірах. Держись! Все нормально. З вами праект «Беларус беларусу». Надоечы мы рассказывали гісторыю рамесніцы Алены, якую нібыта за абразу амапаўца ў каментарах пакаралі 2 гадамі хатняй хіміі. На суд ОМОНовец пришел с мамой. Заявил, что я своим комментарием его оскорбила, и не только его, и его родственников, и его маму. Але беларусы не кідаюць сваіх. Неабыякавыя суайчыннікі здзейснілі сапраўдны цуд для Алены і ейнай сям'і. Уладкавалі на працу паводле спецыяльнасці і проста завалілі замовамі. Сейчас я иду отмечаться в РОВД. На самом деле химия хуже, чем я ожидала, потому что особо никуда не выйдешь. Только на работу, на отметку и на определенное мероприятие, на которое выдают повестки. Все выходные праздники ты сидишь дома, тебе тоже никуда нельзя. Если ты выйдешь, могут применить арест или как-то по-другому наказать. Все зависит от того, что решит инспектор. То есть вроде как и на свободе, но в то же время ты и в тюрьме. В понедельник ты приходишь либо с утра, либо с 9 до 18 часов, отмечаешься в определенное время. И, естественно, там уже едешь на работу. То есть на работе
ты проводишь время, и сразу тебе дается час на то, чтобы добраться домой. Помимо этого, в воскресенье ты приезжаешь на мероприятие к 11 часам на воспитательные лекции по поводу пьянства, алкоголизма, ну и прочего, что они там решат. Меня проверяли в пятницу, нахожусь ли я дома с 7 до 6. Каждую субботу там кто-нибудь, либо сам инспектор приезжает, либо тот же ОМОН может приехать проверить, то есть разницы никакой. И по воскресеньям ходишь в это РОВД, то есть в выходные у тебя постоянно какой-то контроль происходит над тобой, то есть так, что расслабиться и куда-то там, может, втихаря пойти не получится, то есть тебя все равно могут в любое время приехать и проконтролировать, находишься ли ты дома. Что касается солидарности, то она действительно очень ощутилась, потому что мои друзья, когда узнали про то, что со мной произошло, они постарались мне очень помочь. Большое им за это спасибо. Меня взяли на стажировку в одну из компаний. Я теперь прохожу как стажер на позицию веб-дизайнера. Довольно-таки сложная, но интересная профессия. Очень много информации получаю, чтобы стать профессионалом. Естественно, после программы откликнулось очень много людей, даже те, с которыми не только незнакомые люди, но и те, с которыми я давно уже не общалась, они позвонили, спросили, нужна ли мне помощь. И большое им спасибо за это, большой привет передаю, потому что, действительно, это было очень приятно, неожиданно, и чувствую, что ты не один. Это очень сильно мотивирует и поддерживает. После выхода программы «Белсат» ко мне начали обращаться люди, делать заказы. Очень много комплектов сделала. Было бы очень приятно это все делать. Немножко так необычно, ощущаешь такую солидарность. Некоторые сразу большую партию попросили. Друзья на праздники детям своим тоже заказывали бантики. И блокноты тоже люди заказали. Приятно было, действительно. Это один из моих друзей тоже, который я делала гримуар. Он уехал в Мексику. Если говорить про свободу, то все-таки она внутри человека. Несмотря на то, что какие-то ограничения накладываются на это, то ты все равно себя ощущаешь свободным. Да, тебя ограничивают, да, тебя многое запрещают, но все равно ты знаешь, что когда-нибудь это закончится, и ты продолжишь жить так, как же и жил. Естественно, учитывая свой прошлый опыт, который у тебя есть. Калі вы хочаце падтрымаць іншых нашых герояў, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна, звярніцеся да нас. І памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Наш герой таксовец Алексей Спінску. У час, калі сілавікі зладзілі сапраўдныя сафары на пратэстоўцах у Карапатах, ён вывез адтуль больш за 20 чалавек, а пасля трапіў на 35 сотняў у турму, дзе яго катавалі і газавай гарэлкай выпалілі на галаве бел-чырвона-белы іракез. Отсидел я в общей сложности 35 суток. Сначала 11 числа на Сердича у меня сзади, примерно 1,5–2 метра, взорвалась светошумовая граната. Я просто в ступор впал, перелазил через заборчик, убегая, и я просто на нем зацепился, и меня цепанули. Завезли на Окрестино, прогнали через волшебный магический коридор. Но они называли коридор счастья. У меня были белые волосы, и кончик хвоста у меня был покрашен в красный цвет. На меня все, Змагар, ты наш. Меня взяли сначала за этот хвост и под резинкой просто срезали ножом. Кинули мне в лицо, сказали жуй. Я нет. Отказался, говорю, что, сумасшедший? Потом, с этим Змагаром понятно. Бело-красно-белые волосы. Там назвал как-то по имени. Не по имени, по позывному, наверное. Гром или как? Гром, дай горелку свою. Я сразу, воу. Меня в браслеты обратно к стулу. Ноги сказали зацепить так. Приковали. И сказали, держи, и горелкой. Так вот, сначала 1, 2, 3. Все, нормальный красавец, бритый, можем отпускать. Сняли и кинули.
самое страшное было то, что начнут опять бить. Сначала 7-я камера. Камера на 6 мест. Было нас 62 человека. Потом перевели 5-й прогулочный дворик, 5 на 6 метров. Почти 100 человек. На всех 100 человек дали полбуханки кирпичика черного и 2 полторашки воды. Просто вот на всех на день. Нам вот так вот вкинули. Не сдохните, поделитесь. В туалет по очереди как-то пробирались. Ну, как говорится, белорус. Но были такие, что и в обморок падали люди. Просто вот некоторые избитые были, совсем очень сильно избитые. Ну, вот, то, в том числе даже под себя. Просто они не могли встать, их поддерживали. Там как-то пытались их обмыть. Ну, солидарность, она и в Африке солидарность. Ну, в данный момент я периодически подрабатываю извозчиком в такси. Разбуры, турмы, муры, бранишь свободы до горы. Муркутка рухне, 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 и поховая след старый. Разбуры, турмы. Когда везу, допустим, по четвергам, бывает, попадает заказы везти на первый переулок Окрестина 36. Я всегда отменяю заказ, и я просто везу. Я знаю, как говорится, почему люди туда едут, по каким вопросам, причинам. Особенно если с сумками. Как говорится, как можем, так и солидарничаем. Ну вот, это печально знаменитое поле, на котором было это сафари человеческое. Я вот до сих пор, как говорится, закрываешь иногда глаза и видишь, там светошумовая бабахнула, здесь бусы по полю, а заезжали они как раз в районе тех домов. Как говорится, вот здесь вот это все происходило. Заворачивал сюда в сторону Экспобелла, проезжал. На ходу люди просто на ходу запрыгивали и уезжал в сторону Мирошниченко. Километр где-то отвезти, 1,5. Развернулся, высадил и поехал за новой партией людей. Как бы, ну тогда я успел сделать 5 ездок, пока мне ГАИ не сказала: молодой человек, а вы здесь как-то примелькались, может быть, вы с нами поедете? Я говорю: нет, спасибо, я просто поехал отсюда. Ну, скажем так, в общей сложности получилось около 20 человек увезти за несколько раз. Мои близкие, так скажем, не особо разделяют моих бело-красно-белых взглядов, потому что у меня есть родственники, которые на данный момент работают в силовых структурах, и на этой волне, так скажем, произошло разделение семьи, можно даже так сказать. Когда меня выпустили из Окрестина, то я узнал, что моя, на нынешний момент уже бывшая супруга подала на развод. Я звоню, говорю: родная, а в чем причина? Деньги присылаю, как бы работаю в Минске. Мне не нужны бело-красно-белые пятна в моей биографии. Она работала председатель профсоюзного комитета студентов. Как говорится, приехавши в Минск, как раз были дворовые концерты. Думаю, надо сходить, как раз пятница. И на дворовом концерте познакомился с девочкой, с Магарка тоже. И все. И как-то закрутилось, завертелось. В новых отношениях я познакомился с весьма великолепнейшими людьми, как говорится, невероятными. Здесь я обрел, можно сказать, уже настоящую свою семью. Завел много новых друзей, которые поддержат в любой ситуации.
помогут, как говорится, чем если надо. Ну и, соответственно, как говорится, все, что ты берешь, отдавай в 10 раз больше. И так мы в геометрической прогрессии вырастем, как уже выросли, из народа в нацию. Это мне подарок от моего покойного ныне товарища Саши Тарайковского. Его жена Лена делает вот такие подушечки. Но сказала, с погоней я больше не буду делать никогда. Поэтому одна, единственная, эксклюзив у меня. Такой был немножечко подарок мне ко дню рождения. Хотел вручить Саша, но вручила Лена. Ну, вообще, как бы, в принципе, я бы очень хотел работать в школе учителем истории. У меня и научные работы есть, в принципе. Особенно, так сказать, моя гордость — это переклад с польско-латинской мовы карты Миколая Радзивилла-Сиротки 1609 года. Была выдана отдельная книга. Выдана она в Пинске была. Потому что я родом из Пинска. Я очень люблю ездить именно на дальние расстояния. Но водительского удостоверения с категорией на дальнобой нету. Если бы на каком бусе на дальние расстояния развозить, я бы всегда, пожалуйста. Тем более ездить на дальние расстояния, это всегда едешь, где-то свои мысли. Возможно, кого-то подберешь, разговоры в дороге, музыка, поешь сам себе. Вот. Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик, у ефірі «Об'єктив». Украина припыніла экспорт электрычнасці з Беларусі ды Расіі, пакуль толькі да кастрычніка. Забарону ўвялі з ініцыятывы Міністэрства энергетыкі ў мэтах энергетычнай бяспекі Украіны. А што яшчэ сёння ў навінах? Хамас, не Хамас, это сегодня не имеет значения. Остановитесь. Заблытаўся ў паказаннях. Ключевая теза Лукашенко, что он хотел оборонить белорусов от небяспеки. Але ж тады прасцей было просто дозволить этому лайнеру, каб он зляцеў у Литву. Там 2 хвилины до мяжы. Развітанне з героем. Я узгадываю словы з ліста Вітольда, што не трэба мяне шкадаваць. І таму сёння, я думаю, ён сказаў бы: не шкадуйце. Не шкадуйце, бо я ні аб чым не шкадую. Акции солидарности и протесту. Выходили, выходим и будем выходить до тех пор, пока Лукашенко будет у власти. Шановныя гледачы, мы ведаем, што Александр Лукашенко і так вяшчае з кожнай радыёкропкі, але цалкам ігнараваць ягоныя сённяшнія заявы немагчыма. Бо словы, датычныя прымусовай пасадкі самалёта Ryanair і захопу Рамана Пратасевіча потым могуць стаць паказаннямі. А на гэты момант увесь свет сочыць за сітуацыяй у Беларусі і слухае пагрозы Лукашэнкі, каб выпрацаваць стратэгію далейшага ціску на дыктатуру. Ірына Карніенка. Супраць нас вядуць вайну. Гэтак Лукашенко ацаніў захады краінаў Еўрапейскага звязу, прыняты ў адказ на прымусовую пасадку рэйсу Афіны-Вільня ў Менску і затрыманне журналіста Рамана Пратасевіча да ягонай дзяўчыны Софіі Сапегі. Они приступили множество красных линий, перешли границы здравого смысла и человеческой морали. Это уже не информационная война. Это гибридная, современная война.
Нужно сделать все, чтобы она не переросла в горячую. Лукашенко назваў Беларусь палігонам і эксперыментальную пляцоўкаю перад кідком на ўсход. Ён абвінаваціў Захад у, цытата, пераходзе ад бунтаў да здушэння і адначасова запатрабаваў скампенсаваць выдаткі за інцыдэнт з самалётам. Агульнае шальмаванне беларускага народу і дзяржавы сталася звычайнаю з'явою на Захадзе. Пад праваабарончай маркай Захад атакуе суверэнітэт нашай краіны, хочуць знішчыць нашу дзяржаўнасць і пасадзіць на трон падабраных за мяжой качак. Уладзімір Макей пагражае Захаду спыненнем супрацы ў пытаннях нелегальнай іміграцыі, гуманітарных праектах ды іншых кірунках. Міграцыйная тэма выкарыстоўваецца беларускім бокам для шантажу не ўпершыню. Беларусь готова адчыніць мяжу для нелегалаў, для злачынцаў і хай поўнай лыжкай тады Еўропа ўсё гэта сёрбае. Вось гэта, канешне, вельмі непажадана для еўразвязу. Што тычыцца эканамічных стасункаў, то тут надта насыпаць Захаду солі на хвост Мінск не можа. Тут хутчэй атрымаецца паводле прынцыпу на зло маме вушы адмарожу. Хамас не Хамас, якая розніца? А сігнал пра бомбу паступіў са Швейцарыі, заявіў Лукашенко. Афіцыйны Берн адказаў, што нічога пра мініравання рэйсу не ведаў. Кіеў і Львоў абверглі словы Лукашэнкі, нібыта іхныя аэрапорты не хацелі прыняць самалёт у сябе. А заяву пра Рамана Пратасевіча, цытата, што падонак забіваў людзей у брацкай Украіне, зняпраўдзіў экс-камандзір батальёну Азоў. Ён сказаў, што Раман не ваяваў, а працаваў на ўсходзе Украіны як журналіст. Кожная фраза, кожная тэза выклікае дадатковыя пытанні. Вось, напрыклад, ключавая тэза Лукашэнкі, што ён хацеў абараніць беларусаў ад небяспекі. Але ж тады прасцей было проста дазволіць гэтаму лайнеру, каб ён зляцеў у Літву. Краіны Еўразвязу і Рада НАТО асудзілі дзеянні ўладаў Беларусі як незаконнае ўмяшанне ў працу грамадзянскай авіяцыі, ды патрабуюць вызваліць затрыманых пасажыраў. На чыім баку праўда, мы запыталі ў жыхароў Віцебску. Усё ж таки самолет был повинен лететь у Вильню, бо она ближай. Не мы это придумали, они это все затеяли. И я считаю, что наш президент прав. Ну нельзя просто самолет садить. Явно, когда Хамас тебя осуждает, ты делаешь явно что-то не то. Мне кажется, наоборот, Александру Лукашенке надо как-то дружить. Не воевать, а дружить именно. Александр Класкоўскі лічыць, што абвінавачванні ўладаў Беларусі ў бок Захаду пасыпаліся з дзвюх прычынаў. Каб адвесці ўвагу ад інцыдэнту і згуляць на антызаходніх струнах Крамля перад сустрэчаю з Пуцінам у Сочы. Ірына Карніенка, Белсат. Да краінаў свету і міжнародных арганізацыяў, якія асудзілі паветранае пірацтва беларускіх сілавікоў, далучыўся блок НАТО. Сёння Паўночна-Атлантычная рада выступіла з заявай, у якой запатрабавала ад афіцыйнага Мінску тэрмінова вызваліць Рамана Пратасевіча і Сафію Сапегу. Больш пра міжнародную рэакцыю распавядзе Діяна Радкевіч. Рэакцыя апазіцыі, падрыхтоўка да актыўнай фазы пратэсту. У Вільні адбылася першая сустрэча. Між іншага, офіс Святланы Ціханаўскай, Каардынацыйная рада, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, штаб Валерыя Цапкалы, Байпол абмеркавалі ўзмацненне міжнароднага ціску, пашырэнне кантакту з чыноўнікамі ў Беларусі, нарошчванне партызанскага руху, амністыю і рэабілітацыю удзельнікаў пратэсту. Толькі камбінацыя ціску знутры праз самаарганізацыю, праз правядзенне акцыяў пратэсту, стварэнне падполлю, вось гэтага негвалтоўнага супраціву, у спалучэнні з ціскам звонку і палітычная ізаляцыя, эканамічная, дыпламатычная ізаляцыя рэжыму, гэта будзе мець эфект. А як адрэагавалі беларусы на навіну пра пазапланавае прызямленне самалёта Ryanair у Менску? Я в шоке. Это ненормально, нечеловечно, неадекватно. Территория Беларуси — это как такое вот место, где вообще небезопасно не только находиться, а просто даже вот пересекать, еще как-то это удивительно. Как эту ситуацию можно принять? Не знаю, положительного в этом ничего не вижу. Увесь свет востра адрэагаваў на інцыдэнт. Медыі ды заходнія палітыкі называюць яго тэрарыстычным актам, паветраным пірацтвам. Лукашэнку ж дыктатарам і пагрозы ў еўрапейскаму звязу. У чэрвені Еўразвяз плануе ўвесці новы пакет санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Новыя санкцыі абмяркоўваюць і ЗША. Гэта ў распрацоўцы. Я не хочу спекуляваць, пакуль мы не закончым.
Агентство Еўразвязу ў пытаннях бяспекі авіапералётаў загадала абмінаць Беларусь. Саміт Еўразвязу заклікаў забараніць палёты беларускіх авіакампаній у аб'яднаную Еўропу. Рашэнне яшчэ не ўхваленае, але асобныя краіны і авіакампаніі пастанавілі абмінаць Беларусь ці не пускаць беларускія авіярэйсы да сябе. Гэтак да Барселоны не даляцеў самалёт з Менску. Яго павярнулі на мяжы з Польшчаю. Пілотаў папярэдзілі, што ўзнікнуць праблемы з уваходам у паветраную прастору Францыі. Самалёт пакружляў над Берасцейшчыною, каб скінуць паліва ды вярнуцца ў Менск. Гэта выглядае як вельмі такая хуткая рэакцыя з Еўразвязу, і яна сапраўды закранае больш менавіта беларусаў унутры краіны. Я б спадзявалася, што вось гэтыя абмежаванні будуць мець часовы характар, або будзе знойдзена іншае, больш канструктыўнае рашэнне, як так зрабіць, каб абараніць інтарэсы менавіта беларусаў унутры краіны. Як цяпер будзе развівацца палітыка нашай краіны пасля міжнароднага скандалу? Далейшы шлях – это далейшая ізаляцыя і тое ж закрыццё, так бы мовіць, беларускіх межаў і абрыванне міжнародных кантактаў. І ў гэты час адбываюцца рэпрэсіі, накіраваныя на тое, каб напужаць беларусаў да той ступені, каб яны проста перасталі праяўляць якую-небудзь палітычную або грамадскую актыўнасць. А пакуль Захад працягвае ціснуць на рэжым. Міжнародная няўрадавая арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» падала заяву ў Генеральную пракуратуру Літвы аб распачынанні крымінальнай справы ў дачыненні Лукашэнкі. Діяна Радкевіч, Белсат. Спадарства, на жаль, гэтыя дні вельмі шчодрыя на трагічныя навіны. Стала вядома пра самагубства 17-гадовага Дмітрія Стахоўскага, аднаго з фігурантаў крымінальнай справы аб масавых беспарадках, распачатай па падзеях 9-11 жніўня. Дмітрый быў сіратой. Як паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна», Дмітрый жыў у інтэрнаце, і менавіта працаўнікі інтэрнату паведамілі, што ён удзельнічаў у акцыях пратэсту, пасля чаго супраць хлопца і завялі крымінальную справу. У сацыяльных сетках з'явіўся пост, дзе Дмітрый Стахоўскі вінаваціць у сваёй смерці следчы камітэт і кажа пра жудасны ціск з боку следчых. Пры гэтым самагубства ён называе няправільным выбарам, дзякуе ўсім, хто яму дапамагаў, і заклікае жыць і цаніць жыццё. Тым часам у Бярозаўцы сёння развітваліся з Вітольдам Ашуркам, палітвязнем, які загінуў за кратамі ў бесчалавечных умовах. Мястэчка было поўнае міліцыі, а на ўездзе ў яго правяралі дакументы. Развітанне з героем у матэрыяле Ірыны Дарфійчук. Каля 200 чалавек у жалобнай працэсіі. Развітацца з Вітольдам Ашуркам сабраліся людзі не толькі з Гарадзеншчыны, але і з Менску ды іншых гарадоў Беларусі. Мы много что робили разом, и помники, и крыжи устанавливали. Осталось много еще працы, не знаю, как теперь. То есть будет без Витольда. Труну з целам 50-гадовага палітвязня толькі праз 5 дзён пасля смерці прывезлі ў родную Бярозаўку са шклоўскай калоніі. Там Вітольд Ашурак адбываў пакаранне за нібыта гвалт над міліцыянтам і арганізацыю дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. 5 гадамі зняволення ў студзені Ашурка пакараў Максім Філатаў з Лідскага раённага суда. Мы с тобою! Вітольд Ашурак загінуў у турме пры нявызначаных акалічнасцях 21 траўня. Цела сваякам не аддавалі некалькі дзён, а ў пасведчанні пра смерць напісалі, што яе непасрэдная прычына высвятляецца. Сваякам паведамілі пра спыненне сэрца, хоць яны і адзначаюць, што праблемаў са здароўем памерлы не меў. Што тычыцца версіі следчага камітэта, я выйду трошкі за межы гэтай версіі. Што стаяў побач староною, глядзеў, я бачыў аблічча Рамана Бондарэнкі, калі яго хавалі. То есть чалавека, якому на Вітольдзе ўсё адкрытае цела, ўсё, якое можна было бачыць. Там былі паўсюль пашкоджанні. Праводзіць экспертызу родныя не сталі, бо не давяраюць яе вынікам. Напярэдадні следчы камітэт апублікаваў відэа нібыта з камеры, дзе трымалі Вітольда Ашурка. На відэа бачна, што чалавек упаў і ударыўся галавой, але не зразумела ні хто гэты чалавек, ні чаму ён упаў, ні што было перад ці пасля гэтых кадраў. Я узгадываю словы з ліста Вітольда, што не трэба мяне шкадаваць.
И тому сегодня, я думаю, он сказал бы, не шкадуйте, бо я ни об чым не шкадую. І гэта не першая спроба ўладаў даць сваю версію раптоўных смерцяў актывістаў, што пратэставалі супраць вынікаў выбараў. Так, пасля забойства Александра Тарайкоўскага ў жніўні 2020 года прэс-служба Міністэрства ўнутраных справаў паведаміла, што забіты сам сябе падарваў. Падчас супрацьстаяння са спецназам, які прыбыў для дэблакавання плошчы, адзін з пратэстоўцаў спрабаваў кінуць неўстаноўленую выбуховую прыладу ў бок праваахоўнікаў. Яна выбухнула ў руцэ, мужчына атрымаў траўмы, несумяшчальныя з жыццём. Шматлікія відэа моманту смерці Александра Тарайкоўскага, размешчаныя ў сацсетках, цалкам абвяргаюць гэтую версію. Гэтаксама пра Рамана Бандарэнку, якога перад смерцю збілі людзі ў масках, што зрывалі ў ягоным двары бел-чырвона-белыя стужкі. Следчы камітэт сказаў, цытата, з прыкметамі алкагольнага ап'янення. Доктара Артёма Сарокіна, што зняпраўдзіў гэтую інфармацыю, і журналістку Кацярыну Барысевіч, што апублікавала звесткі, судзілі ў закрытым рэжыме за раскрыццё медычнай таямніцы. Калі катаваннем даецца зеленое вот это святло, то они начинают рано ці поздно выходить з-пад контролю. Гэтаксама, як і Рамана Бандарэнку, Вітольда Ашурка праводзілі ўзнятымі ў знаку Вікторыі рукамі. Пахавалі яго на гарадскіх могілках Бярозаўкі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Тым часам палітычныя суды працягваюцца. У Бабруйску суддзя Васіль Галкоўскі пакараў Ірыну Барздову годам так званай хатняй хіміі, абмежаваннем волі без накіравання ў папраўчую калонію за абразу працаўнікоў міліцыі ў адным з тэлеграм-каналаў. Маладая маці ў дэкрэце таксама мусіць выплаціць кампенсацыю дваім бабруйскім міліцыянтам па 800 рублёў за маральную шкоду. Все платить, даже если бы захотела, у меня нет возможности. На адвоката одолжила деньги. Буду раскидывать, чтобы сделали рассрочку, или как это правильно называется, даже не знаю, как это называется. А апелляцию, про апелляцию вы спросили. Апелляцию на данный момент не вижу смысла. Как не вижу смысла? У меня 2 маленьких детей. Ад эмацыйнага каментара Ірыны Барздовай пра незаконныя дзеянні міліцыі маральна пацярпелі 2 міліцэйскія начальнікі Бабруйску – Андрэй Сябецкі і Сергей Рудзько. Ірына цяпер у дэкрэтным адпачынку, а муж нядаўна змяніў працу, таму такія выплаты міліцыянтам для яе непад'ёмная сума. Жыхар вёскі Салейкі, што на Берасцейшчыне, грамадзянін Расіі Дзяніс Вятошкін, мусіць пакінуць Беларусь, якая стала роднай за 20 гадоў жыцця тут. Суддзя Маскоўскага раёну Берасця Вольга Хавалкіна пастанавіла, што спадар Дзяніс падлягае дэпартацыі за ўдзел у мірных акцыях пратэсту. Я не знаю, что можно комментировать. Мне одна фраза, которую сказал инспектор в суде: назад дороги нет. Это как? То есть все? 2-3 года, 5-10 лет, это уже они сами решают. Как пояснил работник службы миграции, то, что они, когда направляют уведомление о высылке, то есть это уже высылка, и обратного пути нет. А я должен в то же время принести какие-то документы, характеристики свои, с работы, везде, все, что у меня есть, в общем. Хотя, как и, в общем, инспектор выразился, оно влияет только на срок депортации, может повлиять, но депортация она в любом случае будет. Ад жніўня Вятошкін браў удзел у акцыях пратэсту. У верасні яго выклікалі ў аддзел міграцыі на прафілактычную гутарку. А на пачатку студзеня мужчына сфатаграфаваўся каля ялінкі на цэнтральнай плошчы Жабінкі. Міліцыя палічыла гэта ўдзелам у масавым мерапрыемстве, Дзяніса арыштавалі і пакаралі штрафам. Месяц таму Вятошкіна выклікалі ў міграцыйную службу, якая пастанавіла, што да канца красавіка ён павінен пакінуць Беларусь. Сям'я падала ў суд, які, аднак, рашэнне не адмяніў. У сям'і Вятошкіных 3 дзетак, а ў Расіі у Дзяніса няма ні сваякоў, ні маёмасці. У Варшаве беларусы абвесцілі бестэрміновую галадоўку і паставілі намёт каля прадстаўніцтва Еўракамісіі ды Еўрапарламенту. У Вільні сёння таксама сабраліся нашыя суайчыннікі каля амбасады Нямецчыны. Мэта агульная – прыцягнуць увагу да сітуацыі ў Беларусі ды ўвесці санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі.
З месца падзеяў Катя Малей. Мы обвяшчаем бестэрміновую галадоўку ля офісу ЮС у Варшаве і патрабуем прызнаць рэжым Лукашэнкі тэрарыстычным, а таксама ўвесці эканамічныя санкцыі, каб вызваліць нашых палітычных вязняў. З гэткімі словамі беларусы ў Польшы звярнуліся да Еўропы і просяць дапамогі. Галадоўка – адна з самых яркіх формаў пратэсту, таму арганізатары абралі такі фармат. Если никто нас не слышит, живе! Если никто нас не слышит, когда мы просто говорим, даже если нас не слышат, когда мы кричим, то мы применяем достаточно жесткие способы для привлечения внимания. Жыхары Варшавы выказваюць падтрыманне і спачуваюць. Jestem z wami od 9 sierpnia. Я з вами з 9 жніўня 2020 года. Вы цярпіце цягам 26 гадоў. Гэта цяжка сабе ўявіць. Гэты страшны чалавек мог бы спакойна аддаць уладу. Ён жа багаты, пра што мы даведаліся ад рамана. 18 палацаў, велізарнае багацце. І мог бы спакойна жыць недзе ў іншым месцы, але не хоча аддаць улады. Да галадоўкі далучыліся яшчэ двое беларусаў. Эти события для меня, как бы так сказать, очень эмпатичны, потому что сама была студентом, саму задерживали, со мной проводили допросы. И когда ты видишь других людей, которых жизнь ставит в ситуации еще похуже, ты не можешь ничего не делать. Белорусский протест, как всем уже известно, имеет женское лицо, поэтому я бы хотел это, как говорится, нивелировать или чтобы, в хорошем смысле слова, понимаете, да? Мы мужчины, мы для этого рождены, чтобы бороться, чтобы отстаивать права. Прадстаўніцтва Еўракамісіі ды Еўрапарламенту дазволіла паставіць намёт ля будынку, за парадкам сочыць паліцыя. Теперь я понимаю, что психологически разделяю понятие милиция и полиция. Полиция – это для меня те люди, которые меня охраняют, а милиция – это те, кто меня бьет. Сабраліся сёння і беларусы ў Вільні, каля амбасады Нямецчыны. З плакатамі ў руках яны патрабавалі ад нямецкага ўраду прыняць больш жорсткія захады і санкцыі ў дачыненні Лукашэнкі. Для нас важно достучаться до Германии, потому что она входит в состав G7 и при этом не влияет никак на Лукашенко, хотя он продолжает мировой террор, представляет угрозу не только как для белорусов, так и для всего мирового сообщества. Каб іншыя краіны, такія як Нямецчына, таксама дапамаглі нам, дапамаглі перамочь у гэтай барацьбе с диктатором. Выходим и будем выходить до тех пор, пока Лукашенко будет у власти. Завтра беларусы ў Вільні выйдуць да амбасады Францыі, паслязаўтра да амбасады США з патрабаваннямі больш жорсткіх санкцыяў. Беларусы ж у Варшаве заявілі, што пікетаваць будуць, пакуль не дамогуцца свайго. Катя Малей, Белсат. Ракеты сістэмы паветра-паветра, якімі беларускія лётчыкі прымушалі сесці пасажырскі самалёт Ryanair, далі рэха на зямлі. Нямецчына адмаўляецца ехаць на чэмпіянат Еўропы па велатрэку ў Менск. Пра гэткае рашэнне Нацыянальная федэрацыя роварнага спорту апавясціла Еўрапейскую асацыяцыю раварыстаў. З-за дзяржаўнага паветранага піратства ў Менск не паедуць Вялікая Брытанія ды Нідерланды. Ужо заўтра праўленне Еўрапейскай асацыяцыі раварыстаў мае прыняць рашэнне, ці мае сэнс праводзіць чэмпіянат у Менску. Начнем с того, что вице-президентом Международной федерации велоспорта является россиянин Александр Гусятников. А вы знаете, как Россия поддерживает все решения Лукашенко. Поэтому возможно, что вот такое лобби было, которое старалось сохранить чемпионат Европы в Минске. Обыкновенный логический вопрос. Как команды будут добираться в Беларусь, в Минск, если все авиаперелеты запрещены? Не на велосипедах же поедут сами сборные, скажем, сюда, в Минск. Трэкавы чэмпіянат Еўропы на Менскім веладроме быў запланаваны на перыяд з 23 да 27 чэрвеня. Як адзначае сайт bytribuna.com, чэмпіянат Еўропы па велатрэку апошні вялікі турнір года, які міжнародныя спартовыя федэрацыі пакінулі Беларусі. Гэта ўсе навіны, але праз момант не прапусціце размову дня Святланы Калінкінай. Пагаворым пра новую канстытуцыю, якую рыхтуюць лукашэнкаўцы, і чаму ў ёй няма месца для новага прэзідэнта. З вамі быў Ярослаў Стешык. Да сустрэчы.